Мене не здивували величезні палаци, мене не здивували маєтки, мене не здивували майбахи, боже мій. Я що майбаха не бачила в корупціонера. Все кругом колхозне, все кругом моє. От які диктатори все ж таки ниці і як вони бояться відповідати навіть за те, що накрали. Вітаємо вас! Це «Безвіз» – програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітаю всіх! І Тетяна Іванська, господарство. Пішаце нас, падтрымліваеце, крытыкуеце. Дзякуй вам вялікі, калі ласка, прапаноўваеце таксама тэмы. Будзем вельмі ўдзячныя, таму што праграма «Безвіз» ужо існуе амаль што 2 гады. Здаецца, што калі глядзіш вось наш архіў, што многія рэчы мы абмяркоўвалі, але адной рэчы няма. Яна вельмі моцна звязана са стэрэатыпамі, з рознымі абвінавачваннямі, негатыўнымі ўяўленнямі, а можа і нават пазітыўнымі нейкімі міфамі. Гаворым сёння пра карупцыю, так? Як яна выглядае ва ўкраіне і ў Беларусі. І як її немає в Білорусі. У Беларусі нібыта няма карупцыі, але карупцыянеры ёсць, і галоўны карупцыянер увесь час з імі змагаецца. Вось ужо 3 дзесяцігоддзі ніяк не можа выкараніць спадарства. Што адбывалася ў Беларусі апошні час з карупцыяй? Давайте паглядзім. Будем разбираться с жуликами сначала в правительстве, а потом со всеми остальными. Вось ужо 30 гадоў Лукашенко змагаецца з карупцыяй. Ад гэтага гучнага нібыта змагання і пачалася не менш гучная яго палітычная кар'ера. У 94-м годзе пасля хлуслівага дакладу дэпутата Лукашэнкі у адстаўку адправілі спікера парламенту Станіслава Шушкевіча. Маўляў, кіраўнік краіны скраў скрыню цвікоў пры будаўніцтве лецішча. Як кажуць, калі не можаш нешта перамагчы, гэта трэба ўзначаліць. За дзесяцігоддзі ўзурпацыі ўлады былы старшыня Саўгасу паставіўся да цэлай краіны як да сваёй уласнасці. У Беларусі фармальна не правялі вялікай прыватызацыі. Прапаганда любіць хваліцца. Маўляў, не распрадалі заводы, але па факце на прадукцыі дзяржаўных прадпрыемстваў нажываюцца альбо чальцы сям'і Лукашэнкаў, альбо яго прыбліжаныя. Яскравы прыклад – БелАЗ. Дзяржаўны гігант, але яго прадукцыю збываюць у Расею прыватныя кампаніі, звязаныя з жонкай Дмітрыя Лукашэнкі. Паводле беларускага расследавальніцкага цэнтру, пасля 2017 года кіраўніцтва выплаціла сабе адных дывідэнтаў ад продажу дзяржпрадукцыі на $100 мільёнаў. Адначасова так званыя бізнесоўцы лёталі на дзяржаўных джетах з дыпламатычнымі пашпартамі на адпачынкі у Італію, Славенію, Нямецчыну, Турцыю і аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Нядаўна беларускі расследавальніцкі цэнтр выпусціў чарговы ашаламляльны матэрыял. Аказваецца, лекі ў Беларусі оптам каштуюць значна даражэй, чым у суседзяў у раздроб. Нацэнка нават у 1,5 разу. І прычына ніякія не заходнія санкцыі, а манапалісты. Гэтым разам звязаныя з гаманцамі Лукашэнкі, Віктарам Пятровічам і Паўлам Тапузідзісам. Нібыта бізнесмены. Апошні з іх таксама лётаў на адпачынкі разам з сынамі Лукашэнкі. А плоцяць за гэта беларусы, якія купляюць даражэйшыя лекі. Ну і вядома, кіч. Куды без яго? Расследавальнікі налічылі прынамсі 18 рэзідэнцыяў узурпатара, шыкоўны аўтапарк, які ён не саромеецца дэманстраваць, выдумляючы казкі. У меня есть электрическая машина, знаешь ты, наверное, Тесла, я иногда ее тестирую. Маск подарил. Дзяржаўныя заводы і запаведнікі, нафтапрадукты і землі для забудоўнікаў, гатэлі і рэстараны. Цяжка знайсці прыбытковую сферу, да даходаў з якой Лукашенка не мае дачынення. А з кожным новым расследаваннем становіцца яшчэ больш зразумела, чаму узурпатар трымаецца за ўладу пасінелымі пальцамі, паразітуючы на працы цэлага народу. Вітев, я тобі скажу так. Трішечки ти, звичайно, розбив рожеві окуляри, я думаю, багатьох українців, які дивилися і не знали, що відбувається в Білорусі. Тому що в Україні справді був міф, що батька – це не корупціонер якийсь, а Лукашенка – це батька, який будує дороги, який тримає в порядку колгоспи, який дає достойну зарплату вчителям, лікарям. Був міф про те, що
молочка само собою зрозуміло. Та, Так найкраща само, молочка, найкращі дороги. Я особисто надаю хіба. Так, і все, і був міф про те, що жодної корупції в Білорусі немає, що там от прям манна небесна, розумієш, з неба падає, і за все можна просто домовитися за чесне слово і сказавши дякую. Ну, ведаеш, калі не можаш нешта перамагчы, трэба гэта ўзначаліць. Мне здаецца, гэта той прыклад, калі ж кажам пра разбор карупцыі на такім прафесійным, я б сказаў, можа, далёкім ад эмоцыю, аб'ектыўным узроўні, гэтым займаюцца часта журналісты-расследавальнікі. І я хацеў бы далучыць да нашага эфіру вядомага беларускага журналіста-расследавальніка Александр Ярашевич з намі на сувязі. Вітаю вас. Добрый дзень. Вось сапраўды, калі кажам пра Беларусь, і паколькі наша праграма скіравана адначасова і да беларусаў, і да ўкраінцаў, мы стараемся неяк разбіваць пэўныя стэрэатыпы. Ёсць такі стэрэатып на прасторы былога Саўка пра тое, што вось у Беларусі пануе нейкі сацыялізм. Так. Маўляў, вось там лепшае ад камунізму ўзялі, і сапраўды, маўляў, ну, вот там, ну, ўсё па ГОСТу, ўсё супер. Калі ж кажам пра Беларусь у рэальнасці, ці сапраўды можна назваць вось тую сістэму, якая ёсць сацыялістычнай, ці гэта хутчэй капіталізм з пэўнай манаполіяй уласніка, вось калі мы кажам пра распараджэнне дзяржаўнымі прадпрыемствамі? Ну, гэта, канешне, больш пытанне да эканамістаў альбо палітолагаў, але тое, што я як бы бачу са свайго досведу, то у Беларусі як бы дзяржава кантралюе шмат якія сектары эканомікі, гэта сапраўды так. Но ў цэлым для мяне карціна выглядае так, што ёсць як бы Александр Лукашенко, які расцэньвае, разглядае Беларусь як сваю уласнасць, і ёй распараджаецца, і каля Лукашэнкі ёсць кола набліжаных бізнесоўцам, якім ён раздае розныя прэферэнцыі у абмен там на падарункі, скажам так, для яго і ягонай сям'і. Падарункі гэта ўжо гучыць абсалютна як карупцыя, правда? Так. Пане Олександре, у нас просто, якщо ми говоримо про подарунки, наприклад, можновладцям, то там є певна межа цінова, наприклад, якщо ти там даруєш подарунок за, не пам'ятаю, умовно за 1000 гривень, то це ще не корупція. Якщо там за 1100, то це вже корупція. Я не пам'ятаю, правда, чесно, цієї межі, але от говорячи про корупцію Лукашенка і про корупціонера Лукашенка, мені хочеться більше дізнатися, що все ж таки він має, що він заслужив так званим чесною своєю працею, скільки у нього прихованих маєтків, скільки у нього прихованих, не знаю, можливо, рахунків в банках, і де вони? Що відомо про корупцію Лукашенка? Ми бачимо, що система працює таким чином, що як я казав, от Лукашенко расцэньвае Беларусь як сваю такую уласнасць, ён кантралюе, як бы, па сутнасці, дзейнасць там розных прадпрыемстваў, розных сфераў эканомікі і раздае розныя плюшкі набліжаным да сябе асобам, раздае розныя прэферэнцыі. Тут, напэўна, лепш прывесці нейкія канкрэтныя прыклады. Першае, што мне прыходзіць в галаву, напрыклад, будаўнічая сфера, так? Гэта даволі такая прыбытковая галіна, і каб пабудаваць штосьці ў Беларусі, трэба там купіць зямлю на аукцыёне, там заплаціць падаткі і гэтак далей, пабудаваць там кватэры альбо там, не ведаю, гандлёвыя цэнтры, і потым на гэтым зарабляць. Так некаторыя бізнесы і робяць, але ёсць як бы людзі, для якіх гэтыя правілы не дзейнічаюць. Вот, напрыклад, ёсць такая сербская сям'я Карачаў, якая займаецца будаўнічым бізнесам у Беларусі. У іх ёсць кампанія Dana Holdings, якой Лукашенко сваімі указамі бесплатна раздаў землі ў Мінску. Яны на этих землях обяцали, что побудують там такі маленькі Дубаї, там фінансовыя цэнтры, гандолы там будуць плаваць і гэтак далей.
Яны бясплатна атрымалі гэтую землю, пабудавалі ў выніку там проста кватэры, і гэтыя кватэры, у тым ліку з дзяржаўнай падтрымкай, прадаюць беларусам па нізкім коштах, на гэтым зарабляюць, пры гэтым як бы там страты ад таго, што дзяржава бясплатна раздала землі, могуць сягаць там мільярда даляраў, кампанія не плаціць ніякія падаткі, і потым просто все, што яна зарабляе, яна выводзіць на рахункі сваіх фірмаў, які знаходзяцца ў Кіпры, напрыклад, да, это адна з такіх напаўафшорных зонаў, гэтак далей. Ну а потым мы даведваемся, што, напрыклад, у этой кампаніі працавала нявестка Лукашэнкі, Ліля Лукашенка, альбо, напрыклад, што карычы у гандлёвым цэнтры, які пабудавалі Дана Мол, стварылі такую мастацкую галерэю, якой кіруе Лілія Лукашенка. Ну, то бок пад яе, як бы, да, там стварылі бізнес, да, і так аддзячылі Лукашенку за вот эту вот бесплатную землю, за тыя прэферэнцыі, якія яны атрымалі. Ну, альбо ёсць таксама іншы прыклад, ёсць такі бізнесовец Алексей Алексін, якога шмат якія беларусы, а можа украінцы ведаюць па вот этих шапіках табакерка. Там гісторыя была такая, што тытунёвую галіну, па сутнасці, ў Беларусі кантралюе дзяржава. Яна выдае розныя квоты, колькі там цыгарэт трэба вырабляць у год і гэтак далей. Дык вот раней асноўным вытворцам цыгарэтаў была родзінская тытунёвая фабрыка Нёман. Ну, яшчэ быў невялікі прыватны гулец на рынку, гэта кампанія Табакінвест Паўла Тапузідзіса і Віктара Петровіча. Але потым раптам чамусьці Лукашенка вырашыў перайначыць, як бы, сітуацыю на рынку і надаў права, ну, карацей, на рынку з'явіўся яшчэ адзін гулец, гэта кампанія «Энергаойл» Алексея Алексіна. Яна атрымала права пабудаваць шапікі табакерка па ўсёй краіне. Яна атрымала права пабудаваць яшчэ адну тытунёвую фабрыку каля Мінска, ну, у ваколіцах Мінска, скажем так, якая называецца Інтэртабака. Хаця, як бы, патрэбы у яшчэ адной тытунёвай фабрыцы не было ў Беларусі. Ну і гэта кампанія, яна атрымала эксклюзіўнае права на дыстрыб'юцыю цыгарэтаў з тытунёвай фабрыкі Нёман. То бок, па сутнасці, збытам цыгарэт з дзяржаўнага прадпрыемства стала займацца прыватная кампанія. Што мы бачым потым, пасля гэтага, пасля таго, як Алексін атрымаў гэтыя прэферэнцыі, то раптам ён падарыў службе бяспецы Лукашэнкі там шэраг аўтамабіляў, каля дзесятка розных аўтамабіляў, сярод якіх там майбахі, якія там каштуюць сотні тысяч даляраў, там нават газік падарыў. Ну так, нават газік падарыў, на якім Лукашенко возіў Пуціна ў сваёй рэзідэнцыі на Малой Радзіме ў Александрыі. Ну, вось такая спецыфічная сістэма, бачым, у нашай краіне ўсё яшчэ існуе, але, спадар Александр, ну вось мы слухаем пра гэтую карупцыю, яна вось на такім узроўні, ну, гэтага рэальнага кіраўніцтва краіны. А што вось, калі кажам пра нізавы ўзровень? Можа, сапраўды вось, ну, рэжыму удалося зрабіць так, што на нізавым узроўні вось карупцыі няма. Так, яму там дарыць там майбахі за сотні тысяч даляраў, ну, зато Почекай, вось... майбахі не йому газік, чи що там? Так, службе бяспекі. Ну, але за тое, што вось, за тое вот людзі не вымушаны там 10 даляраў хабару дасць там недзе нейкаму службоўцу на месцы, таму што за гэта могуць сапраўды пасадзіць у Або турму. шоколадку. Не, ну, карупцыя на нізавым узроўні таксама распаўсюджаная, як бы, але проста яна не мае такія вялізныя маштабы, як на вышэйшым узроўні. Як я казаў, тут там размова ідзе там пра сотні тысяч альбо нават мільярды, да, даляраў. Ну, на нізавым узроўні, ну, што мы ведаем, што, напрыклад, там у школах там бацькоў прымушаюць там здаваць грошы на тое, каб там шпалеры новыя набыць у клас, альбо там купіць кветкі, альбо на штосьці яшчэ, альбо людзі, напрыклад, ёсць такая звычка ў людзей, што калі яны ходзяць да лекара, то трэба неяк гэтага лекара аддзячыць, да, там і гэтак далей. Ёсць карупцыя на такім ужо як бы сярэднім узроўні, на ўзроўні там дзяржаўных прадпрыемстваў, калі там прыватныя кампаніі, напрыклад, каб выйграць тэндэр, даюць хабар кіраўніцтву дзяржаўных прадпрыемстваў. Альбо ёсць увогуле такія смешныя выпадкі, што, напрыклад, прыватная кампанія працуе з дзяржаўным прадпрыемствам,
і гэтае дзяржаўнае прадпрыемства не разлічваецца, да, там, за тавары ці за паслугі. І тады вот гэтыя прыватныя кампаніі вымушаны даваць хабар дзяржаўных прадпрыемствам, каб з імі разлічыліся. Такое нават існуе, і мы чуем як бы вот па навінам, што там затрымалі аднаго, затрымалі іншага і гэтак далей, і затрымліваюць нават кіраўніком там дзяржаўных прадпрыемстваў. І ёсць такая спецыфіка таксама, што потым гэтых кіраўнікоў Лукашенко, як правіла, мілуе і адпраўляе кіраваць якімі-небудзь калгасамі дзе-небудзь у далёкім там раёне, у Магілёўскай вобласці. А чаму так адбываецца? Ці гэта рука руку мые? Ці не ведаю, чаму ўвогуле затрымоўваюць тады гэтых людзей, якіх абвінавачваюць у карупцыі? Яны не падзяліліся з вярхушкай? У чым тут справа? Ну, тут могуць быць розныя матывы, там, перад выбарамі, вот, трэба паказаць людзям, што мы змагаемся з карупцыяй, таму там нейкія гучныя новыя справы з'яўляюцца, да. Альбо сапраўды, можа быць, гэтыя чыноўнікі парушаюць правілы, да, там, занадта сябе вельмі дзёрзка паводзяць, да, і трэба іх там паставіць на месца, паказаць іншым, што там трэба дзяліцца, напрыклад, да, там, трэба больш даваць, альбо там трэба гэта рабіць больш таемна неяк, так, да, каб іншыя не бачылі, не чулі, як би, ну тут розная може бути мотивація. Пане Олександре, якщо ми говоримо, наприклад, про розвиток, верніше, не про розвиток корупції, вона, на жаль, вона завжди є, про боротьбу з корупцією, ось дивіться, в Білорусі ніхто з нею не веде боротьбу, бо корупції немає, є лише корупціонер, так? А в Україні створено чимало антикорупційних органів, ось. Ви допускаєте, що коли-небудь такі антикорупційні органи можуть бути створені в Білорусі і що вони так само будуть ловити за руку можновладців, як зараз це відбувається в Україні? Ну так, канешне, я думаю, што калі Лукашенко сыдзе, в Беларусі зменіцца ўлада, калі да ўлады прыйдуць там демократычна, ну, демократы, скажем так, то я не выключаю, што у тым ліку трэба будзе пераглядаць вот беларускае заканадаўства і караць тых жа бізнесменаў, якія атрымалі нейкія прэферэнцыі, а дзяржава на гэтым страціла. Там адмяняць можа нейкія там указы, дэкрэты Лукашэнкі, там, ну і я не выключаю, што будзе створана можа нейкае антыкарупцыйнае бюро, якое, ну, па-першае ж трэба будзе разабрацца дэтальна, што ўвогуле як так адбывалася, да? Пане Олександре, я просто одразу хочу, вибачте, уточнити, коли ми говоримо про те, що зміниться режим, і, звичайно, з'являться антикорупційні органи, і, звичайно, буде все розслідуватися це. А як зараз, наскільки зараз це глибоко заховано, наприклад, у Лукашенка? Та? Ну, от, тому що з ваших слів здається, що він навіть не приховує, що він краде, що він корупціонер. Але коли почнуть працювати відповідні органи, як глибоко це заховано і, ну, можливо, в нього є якісь офшори, про які мало хто знає, або знають про офшори, але ми ж розуміємо, що не усі називають своїх бенефіціарів, і до тих вкрадених грошей вже ніхто не дістанеться. Ну, пакуль што мы бачым, то сітуацыя выглядае наступным чынам, што мы не знайшлі як бы там асабістых рахункаў Лукашэнкі, да, там дзе-небудзь там у швейцарскім банку альбо ў якім-небудзь эміратскім банку. Ну так і ў таго ж Пуціна як бы таксама як бы няма там асабістых рахункаў, але мы ведаем, што ёсць як бы такія давераныя асобы, якія трымаюць ягоныя грошы. Я не выключаю, што ў Беларусі сітуацыя выглядае такім жа чынам, і мы бачым, што Лукашенко оточаюць кола такіх бізнесоцаў, якія набліжаныя да яго сям'і, набліжаныя да ягонага старэйшага сына Віктара, якія ўжо атрымліваюць прэферэнцыі ад уладаў, займаюцца бізнесам, у тым ліку нелегальным, напрыклад, кантрабандай цыгарэт і гэтак далей. І гэтыя людзі, ну, там, маюць маёмасць у Эміратах, напрыклад, як той жа Алексін, у яго там віла ёсць у Эміратах, альбо там Мікалай Варабей, гэта іншы такі беларускі прыўладны алігарх, які займаецца гандлем нафтапрадуктамі, мае там шыкоўныя кватэры ў цэнтры Вены, аўстрыйскай сталіцы, там шале таксама мае у аўстрыйскіх гарах і гэтак далей. Ну, вот
Альбо, наприклад, яны маюць там бізнес-джеты, да, якімі карыстаецца сям'я Лукашэнкі. На гэтых бізнес-джетах мы бачым, паводле інфармацыі, якую даюць кіберпартызаны, што імі карыстаецца там Віктор Лукашенко, альбо там Ліля Лукашенко, гэта ягоная жонка, нявестка Александра Лукашэнкі, гэтак далей. Ну, яны там лётаюць на іх у адпачынак і гэтак далей. То бок, ну, гэта апрача таго, што ў іх ёсць як бы рэзідэнцыі таксама і ў Беларусі. У таго ж Алексіна на Мінскім моры ёсць вялізная рэзідэнцыя, якая называецца Радавое гнездо. У Мікалая Вараб'я, напрыклад, ёсць свая ўласная рэзідэнцыя на Малой Радзіме у Віцебскай вобласці. Там некалькі дамоў, проста такая шыкоўная, як бы, ну, шыкоўная сядзіба, да, скажем так. І гэта цікава, што вы гаворыце, што той самы спадар Варабей мае маёмасць, напрыклад, у Аўстрыі, якая з'яўляецца сябрам Еўрапейскага звязу, а так яны наракаюць на захад, так яго бязбожна клянуць вось людзі, якія звязаныя з сістэмай. Спадар Александр, напрыканцы хацеў бы яшчэ задаць такое пытанне. Мы ведаем, што гэта міф, які пашыраецца і на постсавецкую прастору, і, дарэчы, і ўнутры краіны, што вось, маўляў, Лукашенка не дазволіў прыватызацыі некой бандыцкай, так, таму захаваліся дзяржаўныя прадпрыемствы, і вось людзі маюць працу. А не будзе Лукашэнкі, і невядома, што будзе з гэтай працай. Вось, на вашу думку, спосаб функцыянавання гэтых нібыта дзяржаўных прадпрыемстваў, калі, вось як мы таксама ведаем з расследаванняў пра той самы БелАЗ, потым сям'я Лукашэнкі чэрпае карысці так ад таго, што ад вынікаў працы, так, проста людзей на заводах. Ці ўвогуле можна сказаць, што гэта дзяржаўныя прадпрыемствы, ці ўвогуле гэта карэктна? Ну, фармальна яны належаць дзяржаве, але як вы сказалі, што сліўкі ад збыту той прадукцыі, якую вырабляе той жа БелАЗ, здымае атачэнне сям'і Лукашэнкі. Тое ж самае, в прынцыпе, напрыклад, і з мінскім трактарным заводам, які фармальна належыць дзяржаве. Это адно з буйных прадпрыемстваў, але, напрыклад, мы ведаем, што збытам прадукцыі ў Пакістан манапалізаваў такі таксама асабісты трэнер Лукашэнкі па тэнісе Сергей Цецерин. Да? Это чалавек, які быў спартыўным функцыянерам, а потым стаў бізнесоўцам, і вот з рукі Лукашэнкі атрымаў там розныя кармушкі. І часта даглядае таксама яго сабаку Умку. Это таксама паказвае потым дзяржаўная прапаганда. Ну так, Таму тут так, як фармальна гэта дзяржаўнае прадпрыемства, іншая справа, як яно функцыянуе, наколькі яно стабільнае, да, наколькі прадукцыя гэтых прадпрыемстваў запатрабаваная. Так, белазаўская прадукцыя, яна там запатрабаваная. Таму як бы у ланцужок вот этой вот паміж самім прадпрыемствам і канчатковым пакупніком уклініліся такія вот набліжаныя людзі, якія здымаюць усе вярхі. Як бы, да. Той жа прэзідэнцкі спартыўны клуб, ён там юрыдычна мае долю у Расіі і, па сутнасці, кантралюе збыт белазаў па ўсёй тэрыторыі Расіі. А гэта асноўны рынок збыта для жодзінскага прадпрыемства. Спадар Александр, дзякуй вялікі за гэтую размову, за тое, што вы таксама прафесійна патлумачылі, што адбываецца з карупцыяй. І каля яе ў Беларусі з намі на сувязі быў Александр Ярашевіч, беларускі журналіст-расследвальнік. Дивися, Вітов, мене не здивували величезні палаци, мене не здивували маєтки, мене не здивували майбахи, боже мій. Я що майбаха не бачила в корупціонера. Я бачила цілі гаражі народних депутатів, і коли їх питали, звідки ці машини, вони казали, мама любить скорость. Ну, зараз цей депутат зустрічав вже Новий рік в СІЗО разом з іншими. То прогрес є у боротьбі з корупцією. Прогрес у нас є. Але, знаєш, ну, от, стосовно вашої корупції в Білорусі, не вашої лукашенківської, чесно, мене здивувало справді те, скільки всього ми не знаємо і наскільки багато міфів довкола цього образу створено, його некрадучого і святого. Але, бачиш, ну, я була шокована тим, так, що аж стільки. Ну, бо так працює так само пропаганда. Але ти поміть, які все ж таки і він, от які диктатори все ж таки ниці, і як вони бояться відповідати навіть за те, що накрали і у Путіна, і у Лукашенка, все на інших людей. Що відбувається з корупцією в Україні, я думаю,
думаю, ви чули і заяви Орбана про те, що, мовляв, ми одна з найкорупційніших країн. Це при тому, що говорить Орбан, де там теж корупція одна із найперших місць займає в Євросоюзі, в Угорщині, я маю на увазі. У нас справді кажуть деякі політики, що корупція є основна наша проблема. І, на жаль, під час вона також існує. Я думаю, всі чули про скандал з сім'єю Гринкевичів, які вкрали мільярд просто на Збройних силах України. Але тим не менше, у нас працюють і антикорупційні органи, і суспільство, яке тримає ці справи на контролі. Подивимося, як відбувалася боротьба з корупцією і що зараз з нею відбувається в Україні. Нагріти руку на народних грошах, скориставшись своїм положенням. Це те, чого так не люблять українці, але й не можуть подолати цю проблему протягом десятків років. Є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця, засіювати новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Європейська комісія не раз рекомендувала Україні провести реформи, які подолають корупцію. Це умова утримання статусу кандидата на членство в Євросоюзі. Здесь непонятные люди. Здесь не непонятные люди, а частная охранная структура, в которой учредителем является Укрнефть. Цього вимагає і українське суспільство. У липні 23-го року 47% українців назвали корупцію головною перешкодою для розвитку підприємництва, а 77% населення вважають корупцію ключовою проблемою майбутньої відбудови держави. Дайте ручку, я свою. Не получится, я с ним поговорю. Проблема корупції та хабарництва в Україні стоїть давно і дуже гостро. Та якщо раніше ми лише чули про її існування, то зараз в Україні з'явилися відповідні антикорупційні органи: Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, Агентство з розшуку та менеджменту активів, Бюро економічної безпеки та Вищий антикорупційний суд. 6 мільйонів доларів. Такий хабар пропонували керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назару Холодницькому та керівництву Національного антикорупційного бюро. Також у 2014 році в Україні створили інститут викривачів корупції. Відтак, викривач корупціонера може отримати винагороду за викриття хабарника. У 2020 році документи удосконалили, і тепер викривач отримує більше гарантій захисту і може претендувати на 10% винагороди, якщо є відповідне судове рішення. Початок повномасштабної війни лише загострив питання корупції. Лише за 11 місяців 23-го року Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозри 254 особам. Із появою цих інституцій почалася хвиля боротьби з корупцією. Втім, часто акцент більше роблять на процесі, а не на результаті. Обшуки, підозри та запобіжні заходи правоохоронці видають часто за успіх. Та в результаті голосні справи розвалюються в судах або закриваються за строком давності. Тож суспільство вкотре втрачає довіру до антикорупційних органів, але продовжує стежити. Тацяна, я пасля рэвалюцыі годнасці, калі быў у Киеве, я з'ездзіў таксама ў Межыгор'е, і я выдатна памятаю гэты залаты батон, які стаў рэальна такім мемам. Я вось аднаго не магу зразумець. Ты волі можаш зразумець матывацыю, навошта такія рэчы рабіць, калі сапраўды мне здаецца, што чалавек шчаслівы, калі ён таксама бачыць, што і людзі навокал маюць нейкі доступ да шчасця, што яны таксама неяк добра лепей жывуць, так, што ёсць агульны дабрабыт. Навошта, калі бачым, што ёсць патрэба таксама і ў грамадства, і ў людзей, навошта патрэбныя такія акцыі? Ти знаєш, я не знаю, мені здається, в кожного свої причини, і тут має розбиратися, можливо, навіть не психолог, а психіатр, тому що якщо, от я абсолютно не розумію там мотивації Путіна, так, коли в нього там мерзнуть ось ті особи, які живуть на Московії, а він витрачає мільярди на обстріли України. Я не розумію, чому і для чого такі величезні будинки собі будувати, коли ти все рівно, як людина, живеш в одній кімнаті. Але, можливо, ми просто цього з тобою не знаємо, тому що у нас немає такої кількості грошей і доступу до такої кількості грошей. Можливо, ми поводилися інакше. Я цього не знаю. Але мене справді радує те, я теж почула, знову ж таки, ось в кінці я сказала, що так, довіра справді українців інколи падає до антикорупційних органів, але я наголошую на тому, що за цим всім стежить суспільство. І знову ж таки, справа Гринкевича зараз одна із голосних, і тут суспільство стежить за кожним кроком держави і за тим, що відбувається з Гринкевичем. Ну і знову ж таки, деякі
люди, яких ти бачив в сюжеті, зустрічали 2024 рік у СІЗО, що, здавалося, ніколи це не буде можливим. Як взагалі відбувається боротьба з корупцією і як зараз працюють антикорупційні органи? Я пропоную поговорити з нашою гостю і запитати у неї. Радниця з комунікації Державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян разом з нами на зв'язку. Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, Тетяна. Вітаю вас, вітаю усіх глядачів. Тетяно, хочеться запитати, справді, наскільки антикорупційні органи зараз допомагають у боротьбі з корупцією і чи стало у них більше справ під час війни? Тетяна, ви знаєте, що головна задача взагалі будь-яких антикорупційних органів в Україні, зокрема, це запобігти і виявити злочини, які пов'язані з корупцією. Цим займається Державне бюро розслідувань і ряд інших органів, такі як Національне антикорупційне бюро, це Національна агенція з питань запобігання корупції, це спеціалізована антикорупційна прокуратура. Відповідно, всі ці органи, вони працюють на те, щоб викорінити корупцію в нашій державі і на те, щоб у суспільстві взагалі сформувалася, на це потрібно багато часу, але нульова толерантність до хабарництва. Як конкретніше можемо з вами поговорити про роботу ДБР, тому що до підслідності відомства належать високопосадовці, правоохоронці, судді, військовослужбовці, тобто ті всі посади, які містять досить високий ризик і таку, можливо, навіть інколи спробу або жагу скористатися своїми повноваженнями і на цьому щось незаконно підзаробити. Дійсно, у такій посаді є корупційні ризики, і ми маємо пам'ятати, що корупція – це ризик зловживати службовим становищем в неслужбових цілях. І уже навіть в умовах воєнного стану останніх 2 роки бюро щороку розслідує декілька сотень кримінальних проваджень, саме пов'язаних з корупцією. Бачимо, на жаль, навіть в умовах воєнного стану. Але у мене є звістка про те, що про роботу саме правоохоронних органів, про те, що у суспільстві повинна бути віра, довіра і надія на те, що ті, хто коїть злочини, вони будуть покарані. Є звістка, наприклад, про те, що сума хабарів за закінченими кримінальними провадженнями – це ті справи, які вже наразі перебувають в суді і будуть розглядатися, які закінчаться вироками. Це майже 20 мільйонів гривень. Але це закінчені справи. Насправді суми зовсім інші, тому що є кримінальні провадження. Ну і можемо поговорити з вами на конкретних прикладах, бо пам'ятаєте, минулого року на початку також розгорівся скандал в Міноборони. Так. Яйця по 17 гривень. Яйця по 17 гривень, і курточки ще були нібито літні, але зимові, але літні. Не зрозуміло. Давайте про яйця, тому що справді був запит і сказали, що, власне, яйця по 17 гривень і стали однією з причин, чому міністра Резнікова пішли. Це, до речі, такий яскравий приклад, коли і громадськість, і медіа, і правоохоронні органи, можна сказати, що працювали в одній з в'язці для того, щоб досягти результату. А результат, я вважаю, що у будь-яких корупційних скандалах, які перетворюються в кримінальні провадження, або кримінальні провадження, які стають досить резонансними і скандальними, це, звичайно ж, є вирок. На початку минулого року дійсно розгорівся скандал із закупками в Міноборони, і тоді мова йшла і досі йде про екс-заступника міністра оборони і про керівника департаменту, який займався забезпеченням армії. Вони отримали підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Тоді мова йшла про оборудки, які загалом складали 1 мільярд гривень. Трохи згодом проходить час, триває досудове розслідування, посадовці отримують ще одну підозру. Це дуже важливо, і це такі нюанси кримінально-процесуального кодексу, зокрема, що під час розслідування можуть бути виявлені додаткові порушення. І вони отримують ще одну підозру в кримінальному провадженні за розтрату майна. В чому саме полягала суть? Виявилося, що вони замовили за кордоном неякісні обладунки для Збройних сил України зі 100% предоплатою.
І як результат армія отримала недоброякісні бронежилети, а бюджет втратив тоді понад 250 мільйонів гривень. Здавалося би, уже час досудового, уже слідчі все з'ясували і потрібно було б завершувати досудове розслідування. Але, на жаль, не так сталося, як гадалося, тому що на початку уже 2024 року, в перших числах, буквально після Нового року, ДБР повідомляє ще одну підозру колишньому заступнику і начальнику департаменту Міноборони у розтраті 950 мільйонів гривень. Тобто це ще одна підозра, ще один факт, виявлений на зловживаннях. Хороша звістка полягає в тому, що у лютому цього року вже завершується термін досудового розслідування у цих кримінальних провадженнях. І після того матеріали справи будуть передані стороні захисту для ознайомлення і обвинувальні акти потраплять до суду. Щодо покарання, санкція статей передбачає до 15 років позбавлення волі. І я ще раз хочу наголосити, що в незалежній Україні має бути, і правоохоронці роблять все для цього, нульова толерантність до корупції і до порушників закону. Це правда. Дар'я Тетяна, ось ви так само кажете про нульовую толерантность. Ви привели такія прыклады расследавання выпадкаў карупцыі на такім высокім узроўні кіраўніцтва. А калі кажам про такую карупцыю, так званую побытавую, низавую, якая тут тактика лепшая барацьбы з гэтай карупцыяй? Караць таго, хто прымае хабар, ці таго, хто гэты хабар дае, уласна, ці можа абодвух таксама людзей, якія замяшаны ў гэты працэс? Дякую вам. Ви знаєте, якщо говорити загалом про корупцію, то ми постійно, я, зокрема, в ефірах також постійно наголошую, що є відповідальність тих, хто бере, зловживає своїми службовими повноваженнями, зокрема, і намагається на цьому в умовах війни підзаробити. Але також ми постійно наголошуємо, що є кримінальна відповідальність і для тих, хто дає, хто пропонує хабар. І якщо одним загрожує до 10 років, до 10-12 років позбавлення волі, в залежності від самого злочину, від його, скажімо так, серйозності, то для тих, хто дає хабарі, є також відповідальність, і за це можна з одного боку, можна відбути адміністративним штрафом, заплатити штраф, а з іншого боку, можна на 4 роки позбутися волі. І якщо говорити, ми з вами говорили про взаємодію суспільства чи довіра, зокрема суспільства до правоохоронних органів, і довіра до тих інстанцій, які за певні послуги хочуть взяти хабар. Мені здається, що це така командна робота в Україні, тому що не давати і не пропонувати хабарі, тому що за це є кримінальна відповідальність, це має бути усвідомлення в кожного українця. Якщо такі факти зафіксовані, то розголошувати, оприлюднювати пов'язані з корупцією на соціальних платформах, що і відбувається, але не бути голослівними і головне бути готовими давати свідчення, коли відкривається кримінальне провадження, не ховати голову в пісок. Є ще один варіант – це повідомляти на гарячу лінію ДБР або на електронну пошту. Відомство надає можливість в анонімному форматі навіть зайти на сайт і в анонімному форматі залишити заявку про факт корупції чи інших правових правопорушень. І ви знаєте, що в ДБР є ряд територіальних управлінь по всій Україні, тобто в залежності в якому районі зафіксовано корупційний чи інший факт злочину, який в підслідності ДБР, можна туди зателефонувати. Ну і звичайно ж ДБР пильно стежить за усіма журналістськими розслідуваннями, в яких оприлюднено факти, пов'язані з правопорушеннями. І теж один із яскравих прикладів, я думаю, Тетяна не дасть мені збрехати, це одеський військком. Так, це, на жаль, зараз є чимало яскравих прикладів після журналістських розслідувань, коли відбуваються журналістські розслідування, і тоді звертають увагу антикорупційні органи на деяких діячів. І тут справді спільна така робота і ЗМІ, і антикорупційних органів, і суспільства. Тетяна, у мене одне коротке останнє запитання. Коли ми говоримо про те, що антикорупційні органи і суспільство мають мати нульову толеранцію, вірніше, антикорупційні органи вчать суспільство
мати нульову толеранцію до корупції, то люди, які звикли брати участь у цій корупції, так, і люди, які звикли брати хабарі, ну, в них вона така звичка лишилася. Вони розуміють, що десь є можливість вкрасти. Чи стали вони, от, можновладці, які беруть хабарі, чи стали вони обережнішими? Тетяно, в деяких, якщо ми навіть згадаємо того самого одеського військова, який злітка перебуває в СІЗО, ви знаєте, що в Іспанії все-таки доведено було уже, що це його сім'ї належить власність, ось цей от маєток, досудове розслідування зараз триває. Так як ми живемо з вами в правовій державі, і слава Богу, сторона, яка, скажімо так, під підозрою, вона також винаймає адвокатів, і вони намагаються максимально затягнути процес, використовуючи різні законодавчі шпаринки, тобто розтягнути, забудуть, скажімо так, там якось воно вирішиться там і тому подібне. Тому можу сказати, що з одного боку ніби стали обережнішими, а з іншого боку, коли ми бачимо з вами деякі факти, які оприлюднюються в соцмережах, то бачимо, що в деяких залишилося відчуття безкарності, але користуючись можливістю, хочу сказати, що вироки стануть найкращим запобіжником проти порушень. І коли мова йде про кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, то це має особливо сигналізувати суспільству, що в умовах воєнного стану не повинно бути обраних, і про те, що людина, яка порушує закон, вона понесе відповідальність. Тетяна, дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Тетяна Сап'ян, радниця комунікації Державного бюро розслідувань, була разом із нами на зв'язку. Мне вось здалося адразу такі момант, што у Савецкім Саюзе было, што ўсё кругом калхознае, ўсё кругом маё, і гэта таксама спрыяла карупцыі, крадзяжам і так далей. І для таго, каб не было карупцыі, для таго, каб не было такой несумленнасці, проста грамадзяне і людзі павінны адчуваць, што калі ёсць нешта дзяржаўнае, то гэта супольнае, гэта супольных падаткаў, гэта супольныя інтарэсы. Калі мы будзем адчуваць, што наша дзяржава гэта наша дзяржава, то мы таксама пераможам карупцыю, і гэта напэўна працэс, які дзейнічае ў два бакі. Слава Украіне. Жыве Беларусь.